Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. На маім прыватным акаунце ў Фейсбуку таксама пачалася гэтая трансляцыя. Далучайцеся. 22 лютага старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі Лідія Ярмошына правяла тэрміновы незапланаваны відэабрыфінг. Чакалася, што яна аб'явіць пра тое, калі і на якую дату будуць перанесеныя адны з будучых выбараў, парламенцкія ці прэзідэнцкія. Тым не менш, інтрыгі не здарылася. Пра тое, ці будзе перанос, на якую дату, у якім годзе, і ввогуле абмеркаваць палітычную выбарчую сітуацыю, я запрасіў сваіх гасцей у студыі. Гэта юрыст, палітычны аглядальнік Юрый Чавусаў і палітычны аналітык Паўлюк Быкоўскі. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Добрый дзень. Вітаю вас. Паўлюк, ці чакалі вы, што падчас гэтага брыфінгу сапраўды прагучыць, што вот на гэтую дату мы пераносім вот такія выбары, а такія будуць вот тады-то? Ну, я і чакаў, і не чакаў. Я, у прынцыпе, крышачку быў заінтрыгаваны тым, што гэта сапраўды пазачарговае нейкае мерапрыемства было. Вось трэба было правесці яго, і было сказана, што гэта дадатковае мерапрыемства. Але з другого боку, Ярмошына уже прывыкла адказваць на пытанні нас, журналістаў, на працягу вялікага перыяду. Прыкладна адно і тое ж. Александр Лукашенко выступіць з пасланнем да народу ў красавіку, вось тады мы все і даведаемся. Фактычна, дзеля гэтага яна і правяла гэты брыфінг, на якім яна і той самае паўтарыла. Праўда, там яшчэ былі і іншыя рэчы. Вось, таму я крышачку расчараваны, ну, яе намёк, што выбары могуць прайсці 1 снежня, яна гэтую дату чакае і прапануе. Гэта цікава, але у нашай сітуацыі это можа быць як праўдай, так і неправдай, гэта толькі адна з прапановаў. А другое, яна не намякае, якая кампанія пройдзе раней, прэзідэнцкія ці парламенцкія выбары, і з таго, што слушна было сказана, нам будзе складана гадаць пра тое, якая кампанія будзе па чарзе, мяркуючы па бюджэтах, бо яны амаль аднолькавыя. Таму, калі мы спрабуем гэта падлічыць нейкім па ўскосных дадзеных, то это даволі складана. Юрый, тым не менш, ад Ярмошынай прагучала такі сказ, што я спадзяюся, што выбары пройдуць позняй восенню гэтага года. Адны з выбараў, якія не ўдакладняецца. І далей вось такая фармулёўка: калі б у мяне запыталіся, я б абазначыла мной аблюбаваную дату. Гэта нядзеля 1 снежня гэтага бягучага года. Як вы думаеце, ці прыслухаюцца да Ярмошынай, ці запытаюцца яе меркаванне? Ну, безумоўна, запытаюцца, але, як бы так паветліва сказаць, Лідія Михайловна ўжо звыклася з ролі галоўнага ньюсмейкера ў выбарчых пытаннях у Беларусі, прычым гэта як у час кампанію, так і па-за выбарчымі кампаніямі. Дастаткова прыгадаць, як год таму быў такі узаемныя дыскусіі журналістаў і Лідіі Михайловны наконт рэферэндума, які быццам бы павінен быў адбыцца, але не быў прызначаны. Што да прызначэння дату, то, безумоўна, з кіраўніком Цэнтральнай выбарчай камісіі прызначэнне выбараў узгадняецца, і хутчэй за ўсё гэта робіць адміністрацыя, асабіста Александр Григорович. З мінулых выпадкаў, мінулых каментароў мы ведаем, што Цэнтральная камісія звычайна прапануе кіраўніку дзяржавы некалькі варыянтаў прызначэння выбараў. Магчыма, зараз гэтыя прапановы ідуць в пакеце ў дачыненні да парламенцкіх і прэзідэнцкіх выбараў. Але я схільны лічыць, што тая дата, якая агучаная, наўрад ці яна будзе адзіным магчымым варыянтам, які будзе прапанаваны. Вот, маўляў, две даты, два перыяды, вызначайце, Александр Григорович, куды, в які з гэтых слотаў ставіць парламенцкія выбары, куды прэзідэнцкія. Это малаверагодна, і я хутчэй схільны лічыць, што у гэтым годзе выбарчая кампанія, у лепшым выпадку пачнецца. А чакаць даты, вот менавіта 1 снежня, маўляў, будзе прэзідэнцкая кампанія ці парламенцкая, я бы так са 100%
упэўненасцю не казаў, але па ўскосных дадзеных мы можам адзначаць, што падрыхтоўка да выбараў яна ўжо распачалася. І хутчэй за ўсё па ўскосных зноў-такі дадзеных гэта выбары не парламенцкія, а прэзідэнцкія. Што я маю на ўвазе? Павелічэнне сацыяльных трансфертаў насельніцтву. Пенсіі мы бачылі, што быццам бы ізноў перакрочылі вось гэтую магічную лічбу $500 заробку, ізноў спусціліся назад, але расце ўзровень дзяржаўнай падтрымкі насельніцтва, што звычайна адбываецца не падчас парламенцкіх выбараў, а напярэдадні выбараў прэзідэнцкіх. Скажем так, вось кажуць пра палітычную вакханалію, палітызацыю грамадства, якую прапануе пазбегнуць Лідзія Міхайлаўна падчас выбараў, маўляў, негожа сумяшчаць две кампаніі. Ну, напэўна, толькі Лідзія Міхайлаўна і бачыла палітызацыю падчас мінулых ці пазамінулых парламенцкіх выбараў. І яшчэ, што важна, ёсць іншыя ўскосныя паказчыкі, напрыклад, колькасць рэгістрацыі грамадскіх аб'яднанняў у мінулым годзе. Это вядомыя лічбы. У першае паўгоддзе было блізу 70 арганізацый. Другое паўгоддзе 20 з нечым, то бок павялічылася сіта палітычнага кантролю за грамадзянскай супольнасцю. І мы бачым па вось падобнага рода ускосных паказчыках, што хутчэй за ўсё першай кампаніі, калі б яна не была прызначана, но першай кампаніяй будзе кампанія менавіта прэзідэнцкая. Я чакаю напрыканцы гэтага года старту кампаніі, а завяршыцца сам дзень галасавання можа быць і ў наступным годзе. Паўлюк, я попрасіў бы вот ваше меркаванне наконт двух тэзаў, агучаных Юрасём. Першае, гэта ён не згодны, ну, не верыць у тое, што 1 снежня будзе галасаванне па нейкіх выбарах. Другое, што першымі ўсё ж такі будуць прэзідэнцкія выбары. Ну, я згодны з тым, што прэзідэнцкія выбары могуць быць першымі. Я гэтую пазіцыю ўжо агучваў. Да тых аргументаў, што назваў калега, я бы назваў бы яшчэ тое, што сапраўды вялікая ўвага надаецца тым, чым будуць займацца чыноўнікі ў жніўні, ім параілі не ісці ў адпачынкі. Яшчэ мяняецца заканадаўства аб палітычных партыях, это хутчэй да парламенцкай кампаніі, чым да прэзідэнцкай. І толькі напрыканцы года будзе ўнесены в парламент гэтыя змены закона пра партыі. Так, і шэраг ёсць такіх вот дробных рэчаў, і яшчэ можна сказаць такую важную рэч. У нас напрыканцы гэтага года заканчивается дамова с Россией о подставках газа, об умовах, о ценах, и она перезаключается на вялікі перыяд. І у нас звычайна, калі мы абмяркоўваем такія рэчы з Россией, узнікаюць всякія спрэчныя пытанні, могуць з'явіцца хросныя бацькі ці іншыя непажаданы контент. Таму лепей прэзідэнцкія выбары правесці да таго, як мы ўступім у гэтыя складаныя перамовы. Потым у нас яшчэ ў наступным годзе будзе пытанне, ці працягнем мы існаванне вайсковых аб'ектаў Расіі ў Беларусі. Мы, конечно, напэўна, працягнем, але это ж будзе пытанне, якое можна абмяркоўваць падчас кампаніі. Все гэта лепей бы правесці раней. Ну, это з пункту гледжання кіроўнага рэжыма. І ёсць яшчэ адзін аргумент, калі я яго пачуў на сустрэчы з кіраўнікамі палітычных партый, прагучала думка, што калі першая пройдзе прэзідэнцкая кампанія, то на парламенцкіх выбарах можа ўлада і падзяліцца адным-двумя мандатамі, як это мы ўжо бачылі ў палату прадстаўнікоў, але калі парламенцкія выбары будуць раней, то будзе складана падзяліцца гэтымі мандатамі, таму хутчэй за ўсё іх не будуць даваць нейкім новым дэпутатам, каб яны не пакарысталіся трыбунай ці статусам дэпутата падчас прэзідэнцкай кампаніі. А вось дэпутаты, которые заканчиваюць свае паўнамоцтвы, яны могуць знаходзіцца ў стане перамоваў, ці працягнуць ім мандат, ці не працягнуць ім мандат. Ну, всякія розныя інструменты ўціску на іх крышачку большыя, чым у неафітаў, якія толькі атрымалі. І такіх вось дробных рэчаў, яны ўсе не сведчаць пра нешта канкрэтнае, але у маей галаве складваецца так, што прэзідэнцкія выбары могуць прайсці раней. Але вот што тычыцца даты, вот тут вот я не ведаю, каму даваць веры, бо мы ведаем, што кампанія мусіць займаць 3 месяца. І калі яна пойдзе 1 снежня, ну, як сказала гаспадарыня Ермошына, то тут узнікае пытанне, калі яны будуць прызначаны. Прэзідэнцкія выбары у нас прызначае палата прадстаўнікоў. Палата прадстаўнікоў самастойна не мае права збірацца на сесію, значыць, яе трэба будзе 1 снежня мінус 3 месяца склікаць у якім месяцы? У жніўні? У жніўні. Значыць, это трэба будзе рабіць прэзідэнцкім указам. У нас уже быў прыклад, калі збіралі палату прадстаўнікоў для вырашэння аднаго дзяржаўнага пытання, але палата прадстаўнікоў прызначала прэзідэнцкія выбары, але ўсё ж такі я не ведаю, наколькі гэта
сапраўды такая практыка, якая будзе прынятая. Таму што тычыцца даты, я вось не ўпэўнены. Магчыма, гэта будзе 1 снежня, я не выключаю гэтага, але магчыма будуць і іншыя даты. Паўлюк, але вось гэтыя все предположения можна прыдумаць аргументы на карысць кожнага з варыянтаў. Натуральна. Але ёсць канстытуцыйныя патрабаванні. І у адрозненне ад прэзідэнцкіх выбараў, які прэзідэнт сам ён можа, скажем, ну дэ-факта скараціць свае паўнамоцтвы, таму што інаўгурацыя можа быць і праз месяц, і праз 2 месяцы пасля выбараў. А парламенцкія выбары, там чётка запісана, што праз 30 дзён збіраецца сесія новаабранага парламента, і парламент вступае в силу. Значит, парламент папярэдняга склікання мусіць быць альбо распушчаны, альбо парламенtsкі крызіс можа адбыцца, і яго павінны распусціць. Ну, я не думаю, што у нас атрымаецца крызіс і распуск парламента. У нас былі выбары, пасля якіх былі прызнаты мандаты дэпутатаў палаты прадстаўнікоў, але старое скліканне яшчэ давырашала, закрывала сваю сесію. Такое было, я не думаю, што зараз такое не можа паўтарыцца. Это калі было? Зараз дакладна не скажу, это, здаецца, перадапошняе скліканне. Там было старое скліканне, збіралася пасля таго, як былі прызнаныя мандаты, яны прынялі некалькі законапраектаў, пасля чаго і бюджэт прымалі, а пасля гэтага было нармальныя выбары сярод дэпутатаў новага склікання. Ну, то бок, калі б яны адразу пачалі з новым скліканнем гэта все вырашаць, то яны не паспявалі па тэрмінах. Вот мы пачулі ад Паўлюка яго аргументацыю, чаму... Яна ускосная. Да, ускосную аргументацыю, чаму прэзідэнцкія выбары правядуць хутчэй, ну, калі будуць праводзіць, то раней за парламенцкія. Я б хацеў вот с Юрый вашу вот ўсё ж такі аргументацыю таксама пачуць, таму што вот калі глядзець па датах, то выбары у палату прадстаўнікоў павінны прайсці не пазней за 30 жніўня. Это президентские выборы, а палата прадстаўнікоў 6 верасня. Я вот читаю то, что тут написано. Тут написано выборы президента Республики Беларусь не поздней 6 вересня, а выборы у палату прадстаўнікоў не поздней 30 жніўня. Это помылились. І Ермошына казала так, як вот я кажу 6 верасня палата прадстаўнікоў, а у жніўні прэзідэнцкія выбары, і так написано на сайце цэнтра выбаркама. Ну, сапраўды, я таксама быў упэўнены, перакананы, што спачатку прэзідэнцкія, потым парламенцкія, але вот напісанаму верым. Тым не менш, вот ваша аргументацыя, чаму ўсё ж такі для ўлады выгадней прэзідэнцкія правесці раней за парламенцкія? Ну, потому что это прыгажэй, это, скажем, палітычная вакханалія адбылася, пасля пачынаецца адміністратыўны працэс прызначэння дэпутатаў парламента, які это тое, пра што кажа, што ў Беларусі не палітычны, адміністратыўны, яго можна вырашаць розным чынам. Урад складае паўнамоцтвы перад новаабраным прэзідэнтам, і ўжо новы прэм'ер-міністр, можа быць, рытуальна прынясуць доўгіх гадоў здароўя спадару Румасу, але, можа быць, новы прэм'ер будзе прызначаны, які там будзе новую палітычную лінію весці. Трэба зазначыць, што калі Румаса прызначалі у палаце прадстаўнікоў як прэм'ер-міністра, то ён агучваў праграму якраз да прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. Конечно. Парламент в этом сэнсе, ну, мы ж не абмяркоўваем, калі выгадней правесці мясцовыя выбары, якія таксама могуць быць змешчаныя так ці інакш. Ну, і зрэшты, 2010 год быў у Беларусі досвед, калі адна выбарчая кампанія адбылася ўвесну, мясцовыя выбары. Так. Па грашовых пытаннях і па пытаннях напружання дзяржапарата яны такія ж самыя, як і парламенцкія. Да? Спадар Юрий, я выбачаюсь, я пераб'ю вас, мы перарвемся на кароткую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Юрый Чаўсаў, Паўлюк Быкоўскі, Зміцер Лукашук у студыі, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Вернемся праз хвіліну. Mambo
Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю ў студыі Святлана Адзінец. Каротка пра асноўныя падзеі. Сёння старшыня цэнтр выбаркама Лідія Ярмошына правяла незапланаваны відэабрыфінг. Чакалася, што яна абвесціць пра перанос на ранейшы тэрмін адных з выбараў. Ці прэзідэнцкія, ці парламенцкія або выбарчыя кампаніі амаль супадаюць па часе правядзення. Аднак інтрыгі не адбылося. Лідія Ярмошына нічога не сказала пра пераносы ці тэрміны выбараў. На пытанні, звязаныя з выбарчымі кампаніямі, ў жывым эфіры Еўрарадыё проста цяпер адказваюць юрыст-палітолог Юрый Чаусаў і палітычны аглядальнік Паўлюк Быкоўскі. Звяртайцеся да жывога эфіра Еўрарадыё адразу пасля гэтага выпуску навінаў. Александр Лукашенко заявіў, што праз войска павінны прайсці ўсе, маючы на ўвазе відавочна маладых мужчынаў. На цяперашні час паводле Лукашэнкі існуе вялікая колькасць медыцынскіх падставаў для атрымання адтэрміноўкі. Іх трэба перагледзець. З плоскаступнёвасцю не бяруць, вока косіць не падыходзіць. Прывёў прыклад Александр Лукашенко. Ён падкрэсліў, што армейскую школу так ці інакш трэба прайсці ўсім. Выступіў на гэты тэмат і міністр абароны Андрэй Раўкоў, які заявіў, што адтэрміноўку ад вайсковай службы для адукацыі ў Беларусі можна будзе атрымаць цяпер толькі раз. Ад пачатку лютага украінскі тэлеканал УА-ТВ з'явіцца ў кабельных сетках Беларусі. Пра гэта распавёў сёння амбасадар Украіны у Беларусі Ігор Кізім. Цяпер ён працуе толькі ў Мінску і Мінскім раёне, але будзе распаўсюджаны на ўсю Беларусь. Больш навінаў на еўрарадыё.фм. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы вядзе са студыі Еўрарадыё Зміцер Лукашук, мае госці палітолог Юрый Чаусаў і палітычны аглядальнік Паўлюк Быкоўскі. Працягваем абмяркоўваць сённяшні нечаканы і незапланаваны відэабрыфінг старшыні цэнтр выбаркама Лідіі Ярмошынай. Паўлюк, як вы лічыце, ўсё ж такі мы сышліся на думцы, я вам веру, як абазнаным людзям, што калі пераносы будзе, то хутчэй за ўсё перанясуць на бліжэйшы тэрмін прэзідэнцкія выбары. Але скарачэнне фактычна на год прэзідэнцкага тэрміна. Няўжо гэта неяк так не коліць Александра Рыгоровича? Ну, я не думаю, што тут стаіць пытанне пра скарачэнне тэрміна, бо гэта хутчэй адкладанне ці не адкладанне працэдуры, якая балючая, бо кожныя выбары это быццам бы улада мяняе скуру. Гэта балюча, непрыемна, ад гэтага хацелася бы пазбавіцца. Ну, в аўтарытарных краінах. Бо гэта працэдура, у якой все ж такі ёсць нейкія інтрыгі, ёсць магчымасць, калі раптам пачынаюць сказаць нешта непрыемнае, і для гэтага трэба даваць дзяржаўны эфір. Ну, гэта все можна было бы і з пункту гледжання не адкладаць, каб яно вісела дамоклавым мячом, а правесці раней. А з другого боку, канешне, не хацелось бы, каб прэзідэнцкія выбары прайшлі раней, могуць быць такія разважанні, але ў нас з гэтымі датамі дакладнай даты не існуе, яна заўсёды прызначаецца нейкім такім плаваючым курсам да апошняй даты, якая указана. Таму я не думаю, што это настолькі прынцыпова. Юрый, увогуле гэтыя размовы пра перанос на ранейшы тэрмін адных з выбараў узніклі, нібыта з-за таго, што так жа ж блізка гэтыя выбары, мы тут не справімся правесці две выбарчыя кампаніі, фактычна адна на другую накладаюцца. Але ці праблема гэта для нашага беларускага цэнтра выбаркама? Паўтаруся, 2010 год две выбарчых кампаніі в один год правялі, і я схільны лічыць, што тут просто карпаратыўны інтарэс цэнтральнай камісіі па выбарах і правядзенні рэспубліканскіх рэферэндумаў, можа быць нейкіх мясцовых людзей, якія ангажаваныя в рэалізацыю выбарчага працэса, просто атрымаць два бюджэты. 2 гады праводзяць две выбарчыя кампаніі, два бюджэты. Две кампаніі в один год трошки менш яны атрымаюць на сваю дзейнасць, просто карпаратыўны такі спекулятыўны інтарэс. Я не схильный лічыць, что это супер неяк важно, и гаспадар Быкоўскі сказал, что это такая болючая процедура, якую хотелось бы, может быть, и позбегнуть, но не такая же она уже болючая для белорусского кіраўніцтва цяпер. Хіба была болючая кампания 2015 года, калі самыя зацятыя крытыкі
рэжымы альбо не маюць права балатавацца, альбо ідуць на стратэгію такого ігнаравання ці байкота выбараў. Ну да, крытыка раздаецца з дзяржаўнага эфіра па дзяржаўных тэлеканалах, але мы бачым, што цяпер асноўная крытыка в інтэрнэце, і, мабыць, наадварот, падчас выбараў можна гэтую крытыку скіраваць у нейкі такі рэчышча, як быццам бы выбарчай кампаніі, абмеркавання праграмаў. Зараз на палітычнай арэне ёсць там палітычныя партыі, якія абсалютна лаяльныя, але пры гэтым дэманструюць такую жвавае вядзенне кампаніі, я маю на увазе там ЛДПБ, напрыклад, да. То бок, я думаю, што тут для прызначэння даты выбараў маюць значэнне ў першую чаргу тэхнічныя пытанні і ў меншай ступені, у мінімальнай ступені пытанні палітычныя. Можа быць, нават эканамічныя пытанні маюць большае значэнне. Вот зараз у нас быццам бы з эканомікай стала трошкі лепш, перайдзены этап крызісу, а хто ведае, як праз год аукнецца нафтавы манёвр ці вось тыя перамовы пра кошты на газ. Дык можа быць, сапраўды прэзідэнцкія выбары прызначыць раней і з гэтых прычын. Паўлюк, ну вот чакалі, інтрыга, вот што вот зараз нам, а нічога і Ярмошына па вялікаму рахунку і не сказала такога. Ну, мы даведаліся, што яна любіць з палачкамі на прабежку праходзіць раніцай, а зараз галалёд. То есть вот гэта ваш адказ на маё такое незададзенае пытанне пра тое, дык а ў чым жа ж сэнс быў гэтага незапланаванага брыфінгу? Калі так всерьез разважаць, то тут можа быць адно. Ярмошына ўжо больш за год, напэўна, 2 гады не была на дакладах у Александра Лукашэнкі. 2 гады назад было прапанавана папраўкі выбарчае заканадаўства, якія былі распрацаваныя з улікам прапановаў АБСЕ і прапановаў грамадзянскай супольнасці беларускай. Центр выбаркам закончил свою справу, умыў руки, передаў прэзідэнту, і адтуль ніякага гуку о цішыня. Не, было сказано, мы не будем менять з выбарчае заканадаўства. Это было сказано на сустрэчы з еўрапейскім эмісарам. Так, але гэта не было... Было сказано, что мы правядзем нараду, і вот этой нарады не адбылося. Ну, то бок нараду з удзелам прэзідэнта і цэнтру выбаркама. То бок гэтага не было. І вось пасля гэтага не было публічна, прынамсі, расказана пра тое, што сустракаліся. І тут ледзі Ярмошына пакарысталася эфірам беларускага прэс-цэнтра і саюз, як яго там, саюз Бівай, каб расказаць, якая дата выбараў ёй падабаецца. 1 снежня, давайте правядзем выбары. Я думаю, насамрэч, ёсць такая чынавецкая логіка, ёй трэба было прыкладна падказаць... Засвяціцца. Не, падказаць чыноўнікам. Ім ужо казалі, што у нас будзе вакханалія, не ідзіце ў адпачынкі ў жніўні. Вось яна патлумачыла, калі прыкладна можа быць кампанія, каб яны лепш зарыентаваліся. Бо ўсё ж такі не даюць прямых указанняў, ось з якой даты па якую дату не хадзіць у адпачынак, а людзі хочуць хадзіць у адпачынак, людзі хочуць планаваць сваё жыццё. У прынцыпе, яна зрабіла такое маленькае пасланне для тых, каму трэба. Ну, калі выбары на 1 снежня прызначаць, да, то не хадзіце в адпачынак датычыцца даволі вузкага кола людзей. Тых, хто сапраўды рэальна арганізуе выбары, вот этот адміністратыўны працэс, а не настаўнікаў і людзей, якія сядзяць в участковых камісіях, якія будуць працаваць апошні перыяд напярэдадні 1 снежня. Але я адзначу якую акалічнасць. 1 снежня даволі выгодная дата для апазіцыйных палітыкаў в плане правядзення кампаніі па збору подпісаў дзеля вылучэння кандыдатаў у прэзідэнты. Я магу памыляцца, але здаецца, што апошнія выбарчыя кампаніі не было падобнага кшталту зручных перыядаў для збору подпісаў. Глядзіце, 2015 год лето, 2010 год холодное надвор'е, зима, а вось зараз прапануецца самы лепшы перыяд. Самы дачны сезон. Бульбу убираць акурат такі, памідоры закатваць. Ну, але з іншага боку цёпла, не холодна, не спякотна, і все знаходзяцца в страю. Калі 1 снежня старт выбараў? Кастрычнік збор подпісу. Калі старт выбараў, то галасаванне будзе все ж таки недзе ў студзені, а ці лютым? Не, дата правядзення выбараў, па яе словах, самая аблюбаваная, нядзеля 1 снежня. Ну так, але просто
мы не ведаем, што яны рэальна зробяць. Да, я думаю, Таму... што той, хто сапраўды ведае, якія прапановы па датах і развядзенні двух кампаній пакладзеныя на стол Александру Григоровичу, а я ўспрымаю вот гэта інтэрв'ю, гэта відэабрыфінг, хутчэй за ўсё як сведчанне, што даты пакладзеныя, прапановы накіраваныя таму, хто прымае рашэнне. І той, хто ведае гэтыя даты, я думаю, што зараз можа паглядзець на нас і пасмяяцца, а штосьці ўгадаць. Да, вось гэты момант вы ўгадалі правільна, а вось гэта, да, гэта праўда, но мы гэта не ўлічваем, это не важна. Конечно. Давайте вось хай яны можа і пасмяюцца, але мы абмяркуем усё ж таки. Прагучала такое выказванне ці абмеркаванне Ярмошынай з там журналісткай ці хто там была там дзяўчына пра тое, што ўсё ж таки магчымыя ці немагчымыя змены выбарчага заканадаўства. Наколькі гэта магчыма? Ну, Паўлюк ужо казаў, што пакет такіх зменаў ён распрацаваны і прапанаваны, то есть в адміністрацыі ён ляжыць. І я схільны лічыць, што для ўладаў напярэдадні выбараў было бы зручна зноў вярнуцца да гэтых прапановаў і прынамсі агучыць верагоднасць іх разгляду. Да, з аднаго боку, зусім нядаўна была заява, што мы нічога мяняць не будзем, але магчыма для перамоваў ізноў гэта з, так сказать, шуфлядкі стола дастаць можна было б. Мы бачым, што змянілася заканадаўства пра масавыя мерапрыемствы з элементамі заявляльнага прынцыпа. Рыхтуюцца змены ў закон пра палітычныя партыі, якія датычаць апублікавання справаздачаў пра фінансавыя крыніцы паступлення сродкаў у бюджэты палітычных партый, мяняюцца законы пра грамадскія аб'яднанні, і тут лагічна і такое важнае палітычнае пытанне, як выбарчы кодекс, таксама закрануць, магчыма, з нейкімі значнымі зменамі вось гэтай інсінуацыі наконт увядзення элементаў прапарцыйнай сістэмы, за што выступаюць прадстаўнікі Белай Русі, іншых лаяльных уладам партый, ну і іншых апазіцыйных партый. Это цікавая тэма, якую можна было б вкінуць для абмеркавання, і мы б тады з вами сустракаліся і жвава б гэта абмяркоўвалі, але это магло б не дайти до законопроекта, не дошло б до прыняцця закона да прэзідэнцкіх і да парламенцкіх выбараў. Так што я схільны лічыць, што такая тэма непазбежна паўстане. Чаму? Таму што вось зараз еўрапейскія назіральнікі, АБСЕ, Савет Европы і Евразвяз у сваіх размовах пра выбары з жалем канстатуюць, што вот была такая рэзкая адмова, нечакана рэзкая адмова увогуле разглядаць прапанаваныя змены. Это уже апрыорі негатив у дачыненні да гэтых выбараў. А ў нас же задача, как бы, выбары — это шматмерная з'ява, да? Ёсць Міністэрства ўнутраных спраў, Савет бяспекі, якія працуюць у адным ракурсе з выбарчай кампаніі. Ёсць ідэалагічная вертыкаль, якая дзіўным чынам сумешчаная з Міністэрствам адукацыі, якое арганізуе працу шматлікіх выбарчых камісій. Это адна справа. А ёсць у нас яшчэ і Міністэрства замежных справаў, якая задача якога забяспечыць замежна-палітычнае прыкрыццё выбарчай кампаніі, і каб выбары не сталі нагодай для ізаляцыі краіны, а наадварот сталі нагодай для яшчэ большых сцвярджэнняў, што вось яшчэ адзін крок, невялічкі крок наперад. Там вось у 15-м годзе у нас было, што быццам бы вызвалілі ўсіх палітычных вязняў. Зараз нагадаю, што па звестках праваабаронцаў палітычныя вязні ў Беларусі засталіся, з'явіліся ізноў, ёсць яны. І магчыма, знешнепалітычная праца па выбарах таксама запатрабуе ўзняцця тэмы перагляду выбарчага заканадаўства, якая можа быць проста абмеркаваная. Улады ўжо навучыліся прадаваць не змены, а размовы пра змены. Гэтыя размовы будуць гучаць прыблізна так. Я іх чуў уже не адзін раз, што мы пачалі абмеркаванне, але, на жаль, унесці змены ў выбарчае заканадаўства мы не паспеем, бо да выбараў уже мала часу засталося. Нельга мяняць заканадаўства ў час саміх выбараў, як быццам бы практыкі такой у нас не было, 2000 год мянялі. Да, прыкладна так. Яшчэ адзін момант. Размова пайшла пра, вот, можа быць, там нешта там з Канстытуцыяй, вот, наколькі магчыма, што будзе нейкая прывязка, ну, а змены ў Канстытуцыі, я нагадаю, што гэта праз рэферэндум. Не абавязкова праз рэферэндум, там ёсць артыкулы Канстытуцыі, якія павінны быць праз рэферэндум, ёсць тыя, якія могуць быць праз палату прадстаўнікоў. Іх большасць. Іх большасць, так. Што трэба звярнуць увагу? Лідія Ярмошына спаслалася, чаму не былі ўнесены змены ў выбарчае заканадаўства, таму што пачалося абмяркоўвацца змены ў Канстытуцыю. А калі я запыталася пра змены ў Канстытуцыі, сказала, што пытанне не саспела. Таму атрымліваецца, што няма адказа на гэтае пытанне. І я нагадаю, што калі ў нас ліквідавалі вышэйшы гаспадарчы суд, то трэба было таксама мяняць Канстытуцыю.
Бо ён там гэтага змены не ўнесены. Так, там узгадваецца суд у некалькіх месцах, у тым ліку як інстытут, які павінен прадстаўляцца падчас інаўгурацыі прэзідэнта. Ну, толькі ўзгадваецца. Узгадваецца, але тым не менш ёсць. І было рашэнне, якое было агучана, што гэта не патрабуе тэрміновай змены Канстытуцыі, патрабуе змены, але можна прымеркаваць да больш зручнага варыянта. І вось сапраўды, калі ў нас пачнецца абмеркаванне якога-небудзь больш зручнага варыянта, тады можа быць. Гаспадар Паўлюк, шановныя журналісты, шановныя слухачы, самыя важныя змены, якія ў Беларусі адбываюцца з нянацку. Я маю на ўвазе, з нянацку прымаюцца сенсацыйныя законы, пастановы і заканадаўчыя ініцыятывы. І ўказы. Так і тут. Калі нешта значнае рэфармаваць улады сапраўды задумалі, а не проста прадаваць размовы пра нешта значнае, то хутчэй за ўсё гэта не будзе рабіцца такім чынам, што гэта абмяркоўваюць усе в прэсе, замежныя дыпламаты і аглядальнікі. І на заканчэнне я хацеў бы ваша яшчэ, вы ўзгадалі про тое, што шмат гаварылі про тое, што змены там прапарцыйная сістэма, ну палітычныя партыі будуць прадстаўленыя неяк там на выбарах. Я памятаю, напярэдадні мінулых парламенцкіх выбараў Олег Гайдукевич мне тут даказваў канкрэтна, што на гэтыя выбары-то не, а к 2020 году мы уже будзем усе там балатавацца па прапарцыйнай сістэме. Наколькі ўсё ж таки рэальна, што такое будзе, не будзе? Ну, цалкам выключаць нельга, і ёсць фактары за і супраць. Да? І мы бачылі, як Белая Русь была ўжо практычна гатовая. Все дакументы былі падрыхтаваны для того, каб рабіцца партыі, но не прынятае палітычнае рашэнне не Белай Русю, а палітычным кіраўніцтвам краіны. Без стварэння партыі ўлады ствараць, уключаць нават элементы прапарцыйнай сістэмы сэнсу няма. Вялікая аблуда казаць пра тое, што прапарцыйная сістэма нейкім чынам больш спрыяльная для дэмакратыі. Это зусім не так. Больш за тое скажу, што апазіцыя ў рэгіёнах Беларусі, апазіцыйныя сілы захаваліся толькі дзякуючы таму, што сістэма мажарытарная, якая спрыяе з'яўленню на лакальным узроўні мясцовых лідараў. Некаторыя стамляюцца, сыходзяць, но на іх месца прыходзяць новыя актыўныя людзі. Прапарцыйная сістэма ў гэтым сэнсе менш спрыяе развіццю лакальнай дэмакратыі і лакальнай апазіцыі, так бы мовіць. А в плане маніпуляцыяў выбарчых яна яшчэ больш зручная для уладаў. Дастаткова паглядзець на всю сярэднюю Азію, дзе там паўсюль прапарцыйныя механізмы працуюць, да, і там дэмакратычная апазіцыя там в Казахстане, да і в России таксама, яна ганьбіць прапарцыйную сістэму, якая не дае магчымасці выбаршчыку параўнаць канкрэтна вось гэтага прадстаўніка улады такого плохого злого і вось гэтага хорошего аднаго лідара, які яму супрацьстаіць. На ўзроўні суперніцтва партыяў гэта кепска працуе. Я схільны лічыць, што гэта, конечно, варыянт, ён разглядаецца, ён нават часам мы бачым агучваецца, но агучваецца кім? Тым, хто гэтым зацікаўлены. Зацікаўлены Гайдукевич, зацікаўленая Белая Русь. А вось палітычнае кіраўніцтва краіны лічыць, што ламаць машыну, якая працуе, а машына працуе ў тым ліку за кошт напружання мясцовых кіраўнікоў. То есть кожны старшыня аблвыканкама нясе адказнасць за тое, як адбудуцца выбары на ягоных акругах на тэрыторыі вобласці. Калі з гэтага механізма выняць мажарытаршыну, мажарытарны аспект, да, хто будзе адказны за тое, як прагаласуюць людзі, каго выберуць? Абласныя кіраўнікі могуць сказаць, это ж кіраўнікі вось гэтых праўладных партыяў павінны весці кампанію, а мы тут просто явку забяспечваем. Дык гэта, ведаеце, такая, можа быць, дэмакратыя папахвае. Ну і на заканчэнне, Паўлюк, вы сказалі пра тое, што выбары прэзідэнцкія раней выгадныя там для улады і гэтак далей. А для дэмакратычных сіл все ж таки перанос якіх? Ну вось, глядзіце, я размаўляў з кіраўнікамі апазіцыйных партый, яны чамусьці амаль у адзін голас кажуць, што яны думаюць, што першыя будуць парламенцкія выбары. Аргументы чаму я не пачуў. Я пачуў, што у нас ёсць такая інфармацыя, мы так думаем, ну і гэтак далей, гэтак далей. Гэта прыкладна, як раней казалі там Дмітрыеў, Гайдукевич і іншыя пра тое, што мы дакладна ведаем, што будуць выбары па партыйных спісах. Вот нейкую інфармацыю да іх нехта давёў, а наколькі яна праўдзівая ці не, я не ўпэўнены, што яны могуць ацаніць. Яны проста рэагуюць на яе. З другого боку, для падрыхтоўкі да парламенцкай кампаніі шмат якія палітычныя структуры гатовыя ісці, яны маюць
каго прапанаваць, якіх кандыдатаў прапанаваць, могуць дзеліць акругі. Што тычыцца прэзідэнцкай кампаніі, то гэта больш складана, бо тут уже ідзе немагчыма падзяліць акругі, трэба дамаўляцца або не дамаўляцца, і дамовіцца вельмі цяжка. Так. Дзякуй вялікі. Палітолог Юрый Чаусаў, палітычны аналітык Паўлюк Быковскі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Дзякуй за ўвагу, слухайце Еўрарадыё. Еўрарадыё. Навіны наша справа.